для слухачоў старэйшых за 12 гадоў. Дыялогі пра культуру. Добрый дзень, шановныя радыёслухачы, з вами Алексей Стрэльнікаў. Вітаю ўсіх. Гэта такі дажджлівы пятнічны міддэй у нас. І я вітаю ў нашай студыі Паліну Дабравольскую, акторку, рэжысёрку. Прывітанне, Паліна. Вітаю слухачы, вітаю Лёша. Паліна вядома сваімі такімі эксперыментальнымі пастаноўкамі па сучаснай драме. Пра гэта мы паговорым у другой частцы нашай праграмы. А зараз першае пытанне, якое мне хочацца задаць. Ты удзельніца спектакля «Недалёка ад нормы», адно, мне здаецца, самага яркай падзеі тэатральнай у Мінску, у Беларусі за апошнія некалькі год. Але мне здаецца правільна, калі ты проста пра гэта пагаворыш, як ты трапіла ў гэты праект і ў двух словах, чым ён такі выбітны, уся его тэставаў. А растлумач, чаму все гледачы павінны проста ламануцца ў ДК прафсаюзу на бліжэйшы паказ, калі ён, дарэчы, будзе? Бліжэйшы паказ, ведаеш, ён будзе не з маім складам, таму я недастаткова ведаю. Па-мойму, 17 траўня, вось у гэтым месяцы. Потым проста ў нас будуць гастролі ў Брэст 26 чэрвеня. Вось там я буду граць, таму брэшчане, я вас чакаю, прыходзьце, калі ласка. Вось, і таксама апошні паказ будзе ў ліпені. Я дакладна не ведаю дату, але падпісвайцеся на мой інстаграм, я буду там пра ўсё гэта казаць. Як я трапіла ў гэты праект? Калі я была на 4-м курсе... У двух словах. Недалёка ад нормы. Недалёка ад нормы, гэта... Гэта моцна. Гэта рок-мюзікл пра жыццё у сям'і, якое... Ведаеце, тое, што там адбываецца... Я все-таки скажу невеличкі інтра. «Недалёка ад нормы», «Next to Normal». «Next to Normal». Это вельмі знакаміты мюзікл брадвейскі, які цудам просто нейкім трапіў вось у Беларусь, таму што, ў прынцыпе, гэта неверагодна дарагая рэч, купіць там ліцэнзію для таго, каб зрабіць сапраўдны брадвейскі арыгінальны мюзікл дзе-небудзь. Але вось дзякуючы там нейкім праектным грошам это ўсё ж такі атрымалася. І беларускі каст пад кіраўніцтвам, я так разумею, амерыканскіх амбасады США. Ну, прыязджалі прынамсі таксама рэжысёры з Амерыкі, нейкім чынам з вамі працавалі. Там прыязджаў толькі брадвейскі коуч вакальны, які з намі працаваў менавіта над вакальнай сістэмай, якая завецца белтинг, каб мы правільна выконвалі вось вакальную гэту частку. Мюзіклы — это ўвогуле адна з важнейшых такіх складнікаў сусветнага тэатральнага ландшафта, і ён вельмі пакрысе ў нас развіваецца дзякуючы тэатру «Тэрыторыя мюзікла», дзякуючы там тэатру мускамедыі таксама. Але гэтая традыцыя ў нас толькі пачала ўкараняцца, і вось гэты спектакль з яго з'яўлення — это вялікі прарыў. Ён атрымаў нават нацыянальную прэмію, як незалежная пастаноўка. І для нас, для ўсіх, гэта вялікая нечаканасць, это такі абсалютна прарыўны момант. І вось адна з асноўных акцёрак тут прысутнічае. Каго ты выконваеш? Я выконваю ролю Наталі, гэта дачка галоўнай гераіні Дыяны, у якой біпалярка. Да, біпалярнае расстройство. Да, так. Вось, і як казала вось Анастасія Грыненка, гэта рэжысёр нашага тэатра «Тэрыторыя мюзікла», як яна казала, што мне нават не трэба нічога граць. Таму што гэта я, але нібыта там 5-6 год таму, калі мне 16-17, гэта вось гэты падлеткавы ўзрост, калі ты лічыш, што ўсё вельмі страшэнна, цяжка і вельмі важна для твайго жыцця. І ў той жа момант твае бацькі не даюць максімум увагі табе.
і ты павінен сам змагацца з гэтым зусім сусветам, які вакол цябе. Тут цудоўна увогуле сам гэты спектакль як п'есы, як ідэя, потому что збольшага што нашы спектаклі яны такія нейкія абстрактныя, а тут мы бачым сапраўдную сям'ю Канкрэтная. Да, у нас есть бацька, у нас есть маці, у нас есть дачка, сын і іх узаемадачыненні яны складаюць гэта напружанне і раптам шмат мы размаўляем пра тое, што нам патрэбны сямейны тэатр. Конечно. Вось ён. Мне здаецца, што на гэты спектакль трэба вадзіць сваіх бацькоў. Ну ведаеш, але шмат людзей, я чытаю, бывае водгукі, шмат людзей кажа, што гэта вельмі сур'ёзна і вельмі трапляе, і нам гэтага не трэба, напрыклад. Вось. Астатнія іншыя, мне падаецца, што ўсё ж гэта большасць тых, хто трапіла на недалеко ад нормы, што яны кажуць, што гэта якраз вось тое, што паказвае наша жыццё, адносіны ў сям'і там са сваімі сябрамі, з дзецьмі і гэтак далей. І мне ўсё ж такі падаецца, што калі вы хочаце неяк прарвацца праз гэту руціну жыцця, трэба абавязкова ісці на гэту спектакль. У нас все ж таки мюзиклы праходзяць по такой жанру, там, не ведаю, разлікухі. Конечно. Вось. А тут сапраўды... Вадывіль, там, кабарэ, танцы, песні, атракцыёны і так далей. Прыгожыя дзяўчаты, прыгожа там Не, змахваюць нагамі туды-сюды. Ну, да галавы там нормально. А тут сапраўды, тут як бы там псіхапатыя нейкая, там і псіхолагі, і як это называецца, калі там шокавая тэрапія, электрашокавая тэрапія і іншыя, это такія тэмы, якія мы не прызвычаіліся абмяркоўваць. Мне здаецца, это табуіраваная тэма нават у Беларусі. Ну, у нас так, чамусьці так, не ведаю. Мне просто падаецца, што мы, ну, я так лічу, што я не павінна выкладваць свае нейкія праблемы на людзей, якія побач са мной. І я спрабую, чэсна, спрабую шчыра так не рабіць. Але не заўсёды гэта атрымліваецца. Вось, і ў нас, калі у цябе ёсць некая праблема, ты звычайна як? Ты ставіш там бутэльку на стол, клічаш сябра і давай пагаварым пра гэта. Ну, по факту гаварыць пра гэта трэба нейкім чынам умець. Канешне. І вось, калі мы не разбіраемся глыбока ў гэтых тэмах, калі для нас вось проста у чалавека нейкі дыягназ псіхічны і адразу это там адсаджваешся ад него, ты не ведаеш, як з ім там размаўляць і іншае. І вельмі важна, калі это адбываецца на сцэне. І вось для цябе твая гераіня, яна стасуецца са сваёй маці, у якой такое псіхічнае захворванне і іншае. І тым не менш, ты сама казала, што ты яшчэ такі рэзкі падлетак з усімі рэзкімі там суджэннямі і іншае. Для цябе вось працаваць унутры гэтага матэрыяла? Слухай, мне было вельмі, вельмі цікава. Ведаеш, я грала яго амаль кожны дзень, калі б мне там дазвалялі і магчымасці тэатра, і пляцоўкі, і мае звязкі галасавыя, але я працавала кожны дзень, таму што для мяне гэта, я не ведаю, яно так трапляе менавіта ў мяне, як у Паліну, як у чалавека, які сустракаўся з такімі праблемамі і з такімі людзьмі. І я нават, я ведаю амаль усе ролі, усе песні усіх персонажаў. Вось. Ты можаш як моноспектакль это зрабіць. Ну так, я могу так, это. Вось. Спяваць на 6 галасоў, канешне, я не змагу адначасова, але можна паспрабаваць проста запісаць. Мне настолькі гэта было цікава, што я на працягу года, калі мы працавалі над гэтым, я проста
ну, да дзірак заслухвала вось гэтай песні, і я ведаю кожную ноту, кожны пераход, кожнае піяна-форте, якое павінна быць у персанажа, у майго там парня Генры, у маці, у бацькі, у брата. І, ну, канешне, не ва ўсіх ёсць там музычная адукацыя, ну, таму што, ну, проста акторы драмы, напрыклад, а не музычнага тэатра. Я таксама актрыса драматычнага тэатра, скончыла акадэмію. Але ў мяне ёсць музычная адукацыя, і я проста дапамагала некаторым з іх партыямі, ну, і сама запамінала таксама. Скажы, калі ласка, ты пачала працаваць у гэтым мюзікле нават калі яшчэ была студэнткай? Так, гэта было на 4-м курсе, калі да нас прыйшлі з кастынгам з тэрыторыі. Я нават не ведала, што такое тэрыторыя, што такое існуе. Проста калі я паступала на актрысу драматычнага тэатра, я хацела паступаць на актрысу музычнага тэатра, потым я схадзіла ўпершыню у такім сталым узросце ўжо, ну, падлеткавым, схадзіла на спектакль у музычны тэатр, зразумела, што я ніколі не хачу гэтым займацца, выбачайце, але, ну, трапіла, не памятаю, на некую аперэту ці на што, і зразумела, што не, дзякуй, я вырасла на іншым, на Чикаго, на кабарэ, вось, і я пабачыла штосьці там, ну, такое. Ну, зараз у тэрыторыі мюзікла, здаецца, у вас ёсць нейкія нумары з... Канешне. Як гэты спектакль называецца? «Ноччу кабарэ». Гэта, ну... І там урыўкі з Чикаго і іншых так, мюзіклаў. Ну, гэта праграма, гэта канцэртная праграма, у якой проста шмат чаго з розных мюзіклаў, такіх, ну, бліжэй да кабарэ. Там і Чикаго, і кабарэ, і Sweet Charity, і што там, ну, шмат усяго. Там просто такая кампіляцыя. Я разумею, што ты такая ўсё ж такі фанатка культуры мюзіклаў. Я вырасла на гэтым. У мяне з дзяцінства у нас быў дыск, дзе там, па-моему, 16 лепшых мюзіклаў, фільмаў мюзіклаў, і я іх всех ведаю, ну, просто на памяць і ўсе песні. А потым я, калі хацела паступаць, то я зразумела, што не, дзякуй, і я пайду лепей на драму. На што мне маці сказала, што, ну, можа, лепей на музычны тэатр, таму што ў цябе ёсць музычная адукацыя, можа, туды хаця б так возьму. Поэтому мяне ўзялі на драму. І я на 4 гады проста забылася пра існаванне увогуле мюзіклаў нейкіх. А потым прыйшла тэрыторыя, прыйшоў гэты кастынг, і моя выкладчыца па сцэнмове Ірына Івановна Кабанова, яна сказала: так, ты спяваеш, ідзі. А ў мяне, ну, я хварэла, і мне было цяжка, але я думаю, ну, ладно, пайду, там, заспяваю ім штосьці. І я слухаю, просто я была апошняя, я ўсіх дзяўчат, там, з усіх курсаў, ну, было дзяўчат 40-50, і ўсе ішлі туды спяваць. І я думаю, ну ладно, ну я не спяшаюся, няхай не праходзяць. Я была самая апошняя, перада мной было чалавек 5 з музычнага курса, і яны там гэтыя аперэты, ары, штосьці спяваць, я думаю, господі, і я тут пасля іх хворая буду штосьці спяваць. Я думаю, ну і ладно, і заспявала Агузарову. Потым там пакрычала нормально так. Потым яны сказалі, ну давай распявацца. А я кажу, а давайте я вам яшчэ спаю на крэсле. Я поставила крэсла і пачала спяваць Лайзу Мінелі, мою любимую, на якую я падобная, мне кажуць знешне, з кабарэ. Я пачала танчыць, спяваць, вось. І я так не хвалявалася ўвогуле. І напэўна гэта і неяк уздзейнічала, таму што яны шукалі не пастаўлены голас. Яны шукалі якраз дзяўчыну, якой 16 год, Наталі, якая спявае як умее, якую не вучылі. А мяне ніхто не вучыў, я проста прыйшла ў акадэмію і спявала так, як я магу.
Вось, і я ім так і заспявала і трапіла туды, і пасля яшчэ да выхада недалёка ад нормы мяне адразу на наступны месяц уключылі ў канцэртныя праграмы навагоднія, потым дзіцячыя мюзіклы, і зараз я ўжо удзельнічаю з гэтага месяца ва ўсім рэпертуары тэатра. Вельмі натхняючая гісторыя наконт, калі нас раптам слухаюць нейкія маладзёны, якія мараць пра нейкую сваю мару. Вы бачыце, калі вы вельмі этого хочаце, і як бы вы не пайшлі, просто не здраджвайце. Просто яно прыйдзе. Яно прыйдзе сама. Так. У нас у гасцях Паліна Дабравольская, мы только што паговорылі пра спектакль «Недалёка ад нормы», адзін з лепшых беларускіх спектакль вось цяпер, і абавязкова, мне здаецца, што сканчваецца ўжо ліцэнзія, да? Так, вось засталося апошнія 3 паказы, але ёсць, ну вось я спадзяюся, што ўсё ж такі гэта адбудзецца, канешне. Яны зараз вось нашы галоўныя там у тэрыторыі, наш дырэктар Дмітрый Якубовіч і рэжысёр наша Анастасія Грыненко, яны дамаўляюцца неяк там, я не ведаю, з амбасады альбо не з амбасады, каб прадоўжыць гэту ліцэнзію на гастролі. І можа ўсё адбудзецца, я проста б вельмі хацела паехаць у тую ж самую і па Беларусі дакладна, і па Прыбалтыцы, і ў Расію, проста прывезці, можа, ў краіну прывезці вось я ведаю, гэта. нават мои калегі тэатральныя крытыкі там з Масквы, якія вось абазнаны яны прыязджаюць. Да, і яны вельмі радыя, што менавіта гэты мюзікл з'явіўся, таму што ён такі суперальтэрнатыўны, ён выглядае, выбіваецца трошкі з такой вось, не ведаю, глянца, які звычайна суправаджае брадвейскія пастаноўкі, ён такі злы ў нейкім ступені, рок-н-рольны. Мне вельмі падабаецца, калі былі там прэс-канферэнцыі, было вельмі шмат матэрыялу, я даведаўся, што яго зрабілі па сутнасці студэнты у якасці такой вось сваей пастаноўкі ў коледжы, і вось доўгім шляхам, спачатку оф-брадвей, потым брадвей. Это сапраўдная такая вельмі цяжкая гісторыя поспеху. Адзін з кампазітар, здаецца, дапамагаў нават гурту Green Day рабіць іх мюзікл на брадвей, American Idiot. Таму вы бачыце, вось гэтую гісторыю нельга упускаць, таму што не паглядзіце гэтыя 3 спектаклі бліжэйшыя, прыйдзецца ехаць у Нью-Йорк. Вось. Но не толькі за гэтым я паклікаў цябе сёння ў эфір. Я ведаю, што ў хуткім часе 9 траўня будзе прэм'ера паводле п'есы Мікіты Вінчыка, у якого выпадкова сёння дзень нараджэння. Мікіта, з днём нараджэння! Я люблю цябе, я абажаю і проста вось дасылаю свае абдыманкі. Я не ведаю, дзе ты зараз знаходзішся. Ён, да, это беларускі драматург, які навучаецца у ГІТИСе на рэжысуры, і вось ён зараз на 4-м курсе. Ну, наступны курс ён апошні, але там ужо, як заўсёды гэта адбываецца не ў нас, там яны ўжо практыкуюцца. Я ведаю, што ён зараз паехаў альбо паедзе ў Башкірыю ставіць штосьці, потым там у Маскве таксама. Раскажы трошкі пра яго тэкст і чым ён цябе зачапіў. Ягоны тэкст. Гэта п'еса «Комната памірае». Ну, «Пакой памірае» альбо па-руску «Комната умирает». Чаму па-руску беларускі драматург гэта піша? Таму што, ну, мы ж усе разумеем, што мы размаўляем, амаль усе ў жыцці размаўляюць у Беларусі па-руску. Таму там амаль ўсё па-руску і п'еса па-руску. Але ўсё, што там адбываецца, яно... Ну, я не ведаю, мне усе гэтыя персанажы, якія ёсць у п'есе, яны вельмі яскравыя, гратэскныя, але яны ёсць у нашым жыцці. Там пра Ангарскую, пра Ждановічы, пра Коласа Купалу, які нібыта ў адно. Я чытаў у дзяцінстве бацьку Коласа Купалу, мой родны кут, як ты мне мілы, і гэтак далей. То бок, ну, мы разумеем, што зараз людзі нават не
Ну яны не ведаюць, хто з іх колас, хто купала. Гэта проста як ужо колас купала. Крамольную рэч, ты кажаш, у эфіры Ну, радыёкультура. а што рабіць? А што рабіць? Нас, ну, калі ў нас... Так ёсць, это правда. Так ёсць, гэта праўда, і калі ў нас у школах адзін раз на тыдзень беларуская мова альбо беларуская літаратура, а руская ў 2 разы больш. Ну што мы можам з гэтым зрабіць? Вось, ну, не ў гэтым справа. Тут я назвала гэтую пастаноўку жанр, які мы гэта выконваем. Я прыдумала такую назву, як рефлексия в одном бездействии. І мне гэта вельмі падабаецца, мне падаецца, што вось гэты сказ, гэта лепшае, што я рабіла ў жыцці. Гэта прыдумаць рефлексію ў адным бяздзеянні. Таму што мы робім у нашым жыцці? Мы толькі і робім, беларусы. Мы рефлексируем, і мы бездействуем. Не ўсе, канешне, я не кажу там пра цябе, Лёша, пра цябе. Можа, пра Мікіту, пра шмат людзей, якія спрабуюць штосьці зрабіць. Ну, я дадам, не глядзіш на тое, што мы тут все такія актыўныя, робім шмат праектаў, але ўнутры ў нас тое самае адчуванне. Што, па сутнасці, мы маглі бы працаваць больш. Канешне. І ты проста часам таўчэш гэтае малако, і маса ўсё не збіваецца. Таму, скажы, ну, табе сапраўды з тваей там класічнай акадэмічнай адукацыі, і вам там, не ведаю, вы працавалі ўвесь час больш з такімі традыцыйнымі тэкстамі? Не працавалі. Ну, я вывучалі драматургію Астроўскага, Чэхава, і раптам ты выбіраеш тэкст, у якім няма сюжэту, няма... Разумееш, па-першае, у нас... Я вучылася на курсе Миколая Михайловича Крычэнкі, і у нас адным з педагогаў быў Андрэй Саўчэнка, і таксама Іван Патапаў, і яны проста кожны працавалі ў розных напрамках, але ўсё роўна гэта ўсё ўлівалася ў нешта адно цэльнае. Але мне падаецца, што вось наш курс, ён нейкі іншы, ён заўсёды адрозніваўся ад іншых курсаў, таму што з першага курса нас вучылі не проста рабіць тое, што нам скажуць, а думаць. І ты прыйшоў такі 17-гадовы там хлопчык, дзяўчына, прыйшоў на першы курс, і табе кажуць, я не ведаю, там на наступны раз пакажыце там штосьці звязанае з, напрыклад, я жывы, альбо хайку, альбо там нейкія карціны, партрэты. І ты разумееш, што ты нічога ты не ведаеш, як думаць. Не падрыхтаваны. Ты не падрыхтаваны. І гэта класна, таму што шмат хто з маіх аднагрупнікаў, і я кажу пра сябе, што я навучылася думаць. Вось чаму я навучылася ў акадэміі, я навучылася думаць і разважаць, і шукаць. І гэта для мяне прафесія акторская, яна стала прафесіяй таго, хто павінен умець думаць і разважаць, а не проста табе кажуць 3 секунды пачакай, прайдзі сюды і скажы вельмі гучна там «Я цябе кахаю». Вось. Гэта не прафесія. Ну, і нас так навучылі. І таму мы не вучыліся толькі па класічнай літаратуры. У нас быў семестр сучаснай драматургіі, у нас быў семестр увогуле вось зноў жа хайку. Мы бралі хайку, і з аднаго маленечкага гэтага хайку на 3 радкі мы рабілі нейкія гіганцкія рэчы, там этюды, песні, я не ведаю. І вось гэтая падрыхтоўка табе дапамагае зараз працаваць з гэтым тэкстам? Абсалютна. То бок, я разумею, што нават калі я не ведаю, ці Мікіта у кожнае сваё слова там укладваў штосьці канкрэтнае, але я спрабую разбіраць, ага, а чаму так напісана, а чаму так, і мы з акторамі, з маімі, мы гэта ўсё разбіраем,
і знаходзім штосьці трэцяе, чацвёртае, пятае, і нібыта вось уся гэтая п'еса, колькі я не чытала яе разоў там, разоў 15 дакладна, але я кожны раз у кожным слове знаходжу штосьці новае і штосьці цікавае і не разумею, як я гэта не заўважала раней. Мы гаварылі з табой перад эфірам тое, што на пачатку твои акцёры яны так напружана абсалютна, гэты тэкст, што ў ім там пабачылі шмат смецця і іншае бруда, смецця, скажы, што ты ў ім бачыш. Я бачу, што ты нейкая зажжана гэтым матэрыялам цалкам іншым. Так, мне проста хочацца, каб хаця б адзін чалавек, гэта могуць быць нават не гледачы, хаця б хтосьці, напрыклад, з маіх актораў. Я іх называю маімі, таму што яны ўжо маі, я ўжо не магу так па-іншаму. Хаця б хтосьці з маіх актораў альбо з гледачоў пасля гэтай працы выйшаў з адчуваннем таго, што я хачу штосьці змяніць, і я хачу не жыць так, как я жыў, і выйсці з гэтага стану бездзеяння. Так, выйсці са стану бездзеяння, і з гэтага я яго таксама назвала летаргічны сон беларуса. Вось у якім мы жывем апошнія там колькі гадоў. Усё маё жыццё, я думаю, 100% майго жыцця, майго новага жыцця. Вось. І проста хочацца, каб мы заўважалі, што адбываецца вакол нас, і спрабавалі зрабіць Беларусію, а не там, як гэта было віртуальнай прасторы, якой потым не будзе існаваць праз некалькі там дзесяткаў год. Цікава. Мне здаецца, што якраз Беларусь — это тое, што мы робім зараз. Я спадзяюся. Вось. Скажы, зноўку, вось нейкім чынам у цябе атрымалася сваіх акцёраў пераўпэўніць, таму што я, раскрою сакрэт, выкраў Паліну сёння ў наш эфір проста з рэпетыцыі. Выкралі. І настолькі былі зараджаны вось проста дзяўчаты, якія там былі з табой у рэпетыцыйным пакоі, як яны прапаноўвалі нейкія свае варыянты. Вось там гераіню Вераніка павінна быць такая. Вось калі я апрану такія джинсы, то вось это будзе яна сапраўдная. Так. Як у цябе атрымалася вось проста сапраўды нейкім чынам прышчапіць ім нейкую сваю эмацыйную заангажаванасць? Я магу зразумець, напрыклад, чаму Мікіта Вінчык так моцна табе адгукнуўся. Мне, напрыклад, ужо складана. Я на адно пакаленне старэйшы, но вы з ім аднаго пакалення. Аднаго ўзросту з ім. І в прынцыпе, я выдатна разумею, што тое, што ён мае на ўвазе, і нават можа... Я проста разумею, я зразумела яго. Я разумею, што шмат людзей, якія з намі аднаго ўзросту, яны ўвогуле могуць не зразумець, альбо сказаць таксама, што гэта смецце. Але як атрымалася, у мяне ж няма рэжысёрскай адукацыі. Я хацела, я кажу вось шчыра, я хацела паступаць і думала пра гэта, і альбо не ў нас. Зноў жа, выбачайце, у каго я магу навучыцца? Я не ведаю. Вось. Зразумела, табе не корачка патрэбна, патрэбны веды. Вось, таму я думала таксама там, як Мікіта, напрыклад, паступіць у Маскву, але гэта там 5 год проста з жыцця выкінуць на тое, што ты знаходзішся проста ў гэтай вось чорным, я не ведаю, як это, пакоі 5 год безвылазна. Альбо калі ісці ў магістратуру, напрыклад, гэта будзе 2 гады практыцы, але там я магу тыя ж 2 гады практыкавацца тут. Дзякуй Цэнтру беларускай драматургіі, там дакладна Насці Васілевіч, якая мне кідае заўсёды гэта зрабіць шытку. Я думаю, я ж не рэжысёр, вось, але так яно само прыходзіць, і я разумею, што я магу штосьці зрабіць. І у мяне няма дакладных ведаў, як гэта трэба рабіць. Можа, гэта мне і дапамагае, таму што я раблю проста як адчуваю.
Я раблю так, як мне баліць, як я лічу, што людзі таксама могуць зразумець мяне, хаця б некаторыя, ты, напрыклад. Вось. І мы проста разважаем з дзяўчатамі, з хлопцамі, з акторамі. Мы разважаем на нейкія тэмы, на адну, на дзве. І мне дапамагае дакладна тое, што ў мяне ёсць акторская адукацыя. Таму што нас, зноў жа, нас прывучылі, што ты не можаш проста завучыць тэкст і ісці. Хаця, ну, сур'ёзна, там 85% нашых, і не толькі нашых актораў так робіць. І гэта нармальна. У гэтых. Вось. Нас прывучылі думаць максімальна, спрабаваць раскапаць гэтую і ролю, і іншыя, як там выпісаць, як персанажы, там у шытак выпісаць сабе, як персанажы ставяцца да твайго персанажа, што яны кажуць да твайго персанажа, як твой персанаж адказвае ім. І гэта ўсё і ёсць вось, ты можаш паглядзець на сябе, на свайго героя з розных бакоў. І гэтак жа мы спрабуем, ну, я спрабую размаўляць пра вось у Мікіцінай п'есе з акторамі. Мне падабаецца, напрыклад, сустракацца асобна з актрысай альбо акторам і проста гутарыць там 1,5-2 гадзіны, таму што мы не просто там п'ем каву альбо гарбату, мы шукаем. Не заўсёды гэта атрымліваецца. Ну, вельмі цікава, у меня быў досвед працы з Дмітрыем Валкастрэлавым, адзін з новых вядомых маладых эксперыментальных рэжысёраў. Я здзівіўся, што ягоныя рэпетыцыі яны не былі такім пошукам нейкіх мізансцэн, там завучванняў і іншае. Ён пачаў працу над спектаклем, што это былі нейкія гадзінныя размовы пра сучаснае мастацтва у прыватнасці, да? І раптам у выніку дзве актрысы, Наташа Слашчова і Вераніка Пляшкевіч. Я добра іх ведаю, я іх не пазнаў абсалютна у той рабоце, якую мы зрабілі. Менавіта таму, мне здаецца, той метад, які ты выкарыстоўваеш, менавіта такого паглыбленага выбудоўвання нейкага. Метад, не ведаеце, можна гэта назваць метадам. Развесці мізансцэны это не складана. Развесці мізансцэны гэта я проста магу сказаць стань сюды. Складана это сапраўды, калі выканаўцы сапраўды разумеюць, пра што яны робяць, калі яны дзейсна прысутнічаюць на сцэне. Менавіта гэта я пабачыў у чыткі п'есы Вольгі Раманавай. Я напамінаю, што ў нас у гасцях Паліна Дабравольская, і мы размаўляем пра яе рэжысёрскія работы. У нее няма рэжысёрскай адукацыі, але ёсць уже рэжысёрскія поспехі. Калі так можна сказаць. Это была прэзентацыя тэкста ў рамках... У рамках нічога. Это было проста. Гэта было проста. Вельмі цікава, што збольшага у нас праходзіць там нашы драматургічныя конкурсы. У конкурсе Райтбокс эта п'еса ўдзельнічала, але яна не трапіла там у нейкі абмежаваны шорт-ліст, які гарантуе тэксту быць прачытаным у рамках фестываля. І раптам жыццё ў гэтага тэкста ўсё ж такі адбылося. Так. Я ведаю... П'еса вельмі складаная, як на мою думку, таму што яна такая была вельмі кінематаграфічная. Воля Раманава, яна займаецца даследаваннем кіно, і у яе вельмі шмат алюзій, там, той же Кінг-Конг і іншае. І яна напісана такімі скетчевымі момантамі. Так, ёсць. Што Паліна зрабіла, она просто пасадзіла это все на моцную музычную структуру. Тут, мне здаецца, музычны тэатр таксама нейкім чынам атрымаўся. Крыху так. Хутчэй нават не музычны тэатр, просто я чалавек рытмаў, і я адчуваю гэтую рытміку жыцця. Калі казаць, што мне заўсёды не хапае нейкіх там
структуры такой абмежаванай рытмічна менавіта. Вось, і я, ну, не ведаю, вось ты кажаш, што складаная п'еса, але для мяне неяк яна такая, ну для мяне яна была зусім, ну, дастаткова простая. Адзінае, што я не магла адразу зразумець, як мне гэта зрабіць сцэнічна, але неяк яно склалася так, ну, мы зрабілі яе за 4 дні ці за сколькі. Ну, яны былі раскіданыя гэтыя дні на працягу месяца, як заўсёды гэта бывае, таму што актораў шмат, яны з розных тэатраў, і сабраць усіх гэта проста немагчыма. Вось, ну, нерэальна. І зараз я, ну, з такой самай праблемай проста сустракаюся, што калі у цябе будзе там 2 рэпетыцыі на тыдзень, гэта проста дзякуй. Вось, тут таксама. Скажы, для мяне это увогуле такая цікавы момант, цікавы феномен, які з'яўляецца. У нас збольшага, я вось рабіў такое даследаванне і высветліў, што у нас там, не ведаю, 8 драматургаў, жанчын былі пастаўлены на нацыянальных сцэнах, то бок у тэатры Купалы, Горкага і Якуба Коласа за 70 год. Это адзін драматург жанчына там на 10годдзе. І, напэўна, вельмі цяжка назваць там жанчыну драматурга, акрамя Алены Георгіевны Паповай, такую агульна прызнаную. Зараз лепш, зараз у нас ёсць вось гэты спісак, не ведаю, топ-5, топ-10 беларусак, якія пішуць п'есы. І для мяне, напрыклад, вельмі важна, што часам упершыню это нават з'яўляецца, калі драматург жанчына, рэжысёрка жанчына, і вось яны разам робяць нешта, што такі цікавы феномен, што ўпершыню жанчына гаворыць як бы ад першай асобы са сцэны. Ну, гэта проста было, ну, не то каб забаронена, гэта было немагчыма. Ну, таму што, ну, мы ўсе гэта разумеем, што жанчына для сям'і. Усё. Ты разумееш, ты вось выбіраеш эту прафесію рэжысёра, да, і на тебе адразу наклеіць этот ярлык жаночая рэжысура. Рэжысёрка. Да, і іншае. Ты гатовы нейкім чынам гэта ўсё пераадольваць? Таму што я могу проста сказаць, што мне ўсё роўна. Ну, у сэнсе я проста раблю тое, што я хачу, тое, што я адчуваю, то, што я лічу хаця б на там 30% правільным. Ну, ведаеш, такая, ну, гэта як я не магу больш стрымлівацца. Я разумею, што ну, всё, я там націснула play і ўсё, і больш ніяк. Ну, у сэнсе, няхай яны кажуць, заўсёды хтосьці будзе штосьці казаць, заўсёды хтосьці будзе вырашаць, хто ты, рэжысёр альбо рэжысёрка, і няхай сабе яны там яшчэ 100 год гэта вырашаюць. Па-мойму, галоўнае тое, што ты хочаш данесці, тое, што нават калі ты не хочаш канкрэтнай думкі неяк данесці, калі ты вырашаеш больш нейкія важныя пытанні, ну, і спрабуеш змяняць наше беларускае асяроддзе. Я правильно разумею, што збольшага ты працуеш з акцёрамі свайго пакалення, ці ў цябе ёсць уже? Не. Вось у мяне зараз, напрыклад, гэта проста я іх вельмі люблю, і я ўдзячная. Я не ведаю, каго мне, ну, просто каго мне паддзячыць за тое, што адбываецца зараз. Але, напрыклад, у мяне вось у прэм'еры вось «Комната умирает», там удзельнічаюць Саша Малчанаў, усе мы яго ведаем, ён не майго ўзросту актор. Адзін з лепшых беларускіх акцёраў, конечно. Светлана Тимохіна, таксама адна з лепшых беларускіх актрыс. Таксама акторы, якія там
больш дарослы за мяне, Алексей Вершака з новага тэатра. Я не ведаю, ці ён яшчэ там, не там. Вось, ну, усе мы чулі пра гэтую праблему. Як Саша Малчанова ты угаварыла ў гэтым паўдзельнічаць? Ты яму пазваніла, сказала: Саша, прыйдзі? Не, насамрэч, я яму дасылала тэкст, я пачынала працаваць з гэтай п'есай яшчэ ў лістападзе. Я яе ўпершыню прачытала, захацела зрабіць чытку, а потым прачытала другі, трэці раз і зразумела: не, тут настолькі шмат усяго, што чытка гэта проста не той фармат. Тут альбо ставіць, альбо не кранацца, ну, не дакранацца ўвогуле да гэтай п'есы. Выбачай, Мікіта. Альбо, ну, трэба проста альбо раскапаць, альбо не. І я Сашы адразу напісала яшчэ ў лістападзе, думала зрабіць чытку да канца снежня. Вельмі смешна, канешне, але не. Потым мы перанеслі гэта ўсё на сакавік, на пачатак сакавіка. Я казала, што будзем рабіць спектакль, таму што чытка гэта не тое. І чакалі сакавіка, называлі, што комната умрет в марте, потым комната умрет в апреле, а зараз комната умрет 9 мая. Ну, гэта, ну, і Саша, ён адразу сказаў, што я не разумею, я не адчуваю, але давай шукаць. Вось, і я, ну, удзячная за гэта. Света Цімохіна, мы з ёй працавалі над «Горад М». Таксама вось Мікіта Лінчык, ён выступаў як рэжысёр. Настя Васілевіч з Цэнтра беларускай драматургіі выступала як куратар, і з тэкстам яна працавала. Яны з Мікітай рабілі гэта ўсё як у спектакль тэкста. А я просто прыйшла папіць віна да іх. І па ітогу просто засталася з імі і 2 тыдні працавала як, ну, я не ведаю, гэта памрэш, але яны называюць мяне «наша ўсё». Вось, таму што я, ну, как бы і з акторамі працавала, і над мовай, над прамаўленнем. Так, вось, і мы са Светай там пазнаёміліся, і Света мне адразу сказала, што «Паліна, я пакуль не магу прачытаць, у мяне няма часу, але я заўсёдзе ты працуеш». Вось. І так адбылося. Вось 9 траўня, другі паверх корпуса, калі хто ведае, здаецца, квіткі там нейкія ёсць? Ну, там не квіткі, там па запісу. Па запісу. Так што памяшканне вельмі маленькае, трапіць далёка не ўсе, таму спяшайцеся, запісвайцеся. І я думаю, што ёсць магчымасць у нас яшчэ анансаваць яшчэ адну імпрэзу з тваім удзелам. 12 траўня, это ўжо ВОК-16, будзе чытка. У Руінбары будзе чытка п'есы Юры Дзівакова. Да. Ага, у яго ёсць п'есы, гэта чытка п'есы. Ну, гэта не чытка, гэта таксама work in progress, як і ў мяне work in progress. Маша Таніна яшчэ адна маладая рэжысёрка, і яна цябе выбрала на галоўную ролю. Што на галоўную ролю. Гэта матэрыял, ён прыблізна такі ж, як і сам Юра Дзівакоў, і як вядомыя яго спектаклі. Імпрэзы, я не ведаю, як іх правільна будзе назваць, але вось і п'еса прыблізна такая ж. Яна вельмі дзіўная, як Дзівакоў. Яна, я не ведаю, у мяне там проста псіхічна нейкая неўраўнавешаная жанчына, якая заўсёды крычыць, паліць і ненавідзіць усё, але я зразумела, што гэта я таксама. Вось, маё штосьці. Это не планавалася, але вось апошнія 45 минут, мне здаецца, мы менавіта пра гэта і размаўляем, пра самыя розныя псіхічныя неўраўважнасці. У нас у гасцях была Паліна Дабравольская, акторка, рэжысёрка. Мы пагаварылі пра яе апошнія праекты, якія зараз можна будзе пабачыць. З вами быў Алексей Стрэльнікаў. Да пабачэння.